Рост канкурэнтназдольнасці эканомікі і стварэнне ўмоў для павышэння ўзроўню жыцця насельніцтва – гэта асноўныя задачы сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна на 2019 год, якія абмяркоўваліся на пасяджэнні раённага выканаўчага камітэта на мінулым тыдні. Пасяджэнне прайшло пад старшынствам Васіля Віцюнова. У працы выканкама прыняў удзел начальнік галоўнага ўпраўлення гандлю і паслуг аблвыканкама Роман Рашкоў. Па асноўных пытаннях парадку дня з дакладамі выступілі намеснік старшыні райвыканкама Михаил Куксянкоў і начальнік фінансавага аддзела райвыканкама Оксана Падхалюзіна. У пачатку свайго выступу Михаил Миколаевич спыніўся на папярэдніх выніках функцыянавання эканомікі раёна ў 2018 годзе. Ён праінфармаваў, што за справаздачны перыяд па ўсім даведзеным прагнозным паказчыкам маецца станоўчая дынаміка ў адносінах да ўзроўню мінулага года. Раён на належным узроўні спрацаваў па колькасці працаўладкаваных грамадзян на зноў створаныя працоўныя месцы, экспарту тавараў, тэмпу росту выручкі ад рэалізацыі прадукцыі, аб'ёме будаўніча-мантажных работ, экспарце паслуг, рознічнаму тавараабароту, а таксама росту аб'ёмаў прамысловай вытворчасці і энергазберажэнню. Аднак у 2018 годзе не ўдалося ў поўнай меры выкарыстаць усе магчымасці па тэмпу росту зарплаты, валавой прадукцыі сельскай гаспадаркі, уводу жылля і прамых замежных інвестыцыях. У сваім выступе о праекце бюджэту на 2019 год начальник фінансавага аддзела райвыканкама Оксана Падхалюзіна паведаміла, што раённы бюджэт па даходах і расходах вызначаны ў суме 44 мільёны 77 тысяч 40 беларускіх рублёў. Як і раней, ён захавае сацыяльную накіраванасць. Пасля пасяджэння раённага выканаўчага камітэта адбылася 14-я сесія раённага савета дэпутатаў 28-го склікання. На ёй былі разгледжаны 17 пытанняў парадку дня. У ходзе сесіі дэпутаты райсавета разгледзелі і зацвердзілі асноўныя паказчыкі сацыяльна-эканамічнага развіцця, бюджэт Шклоўскага раёна на 2019 год і ўсе ключавыя для раёна праекты рашэнняў.